пойду. Одежду свою порядковала, у краму сходила и хатнее задание зробила. Почекай, а знаки у тебе які? По физике 8 и по литературе 9, а на остальных предметах не пытались. Ходи сюди, сядай. Ты ж мне вот что скажи. Ну что ты уперлась в одно и то ж, а? У тебе ж зовсім нема вольного часу. То на іншу треба, то Біблію розбирається, то катехеза, то зустріча аніматорів нейкая. Ну скажи, ну хто-нибудь з твоїх однокласниць так же бігає до костюла, як ти? Не, нема таких. Ну так ось, бери приклад з добрих дівчат. Що ти як бабка нейка взялася в Біблію читати, молиться. Ти що, монашка, ті що? Ти ж погляди, дівчатки, оденуться, накрасяться, ночью по дискотекам бегают, с хлопцами гуляют. А ты что? Бабуля, яны ўсе цыгареты смалять и горелку пьют. И мне так само пить загадаешь? Не усе ж цикарети палять. Ёсць же і добрые дівчаты. То есть мне з ними не цікаво. З ними поговорить нема в чим. Конечно. У тебе одно на розуме. Ты б кожный день до костела бегала. Ага. Ну, можно там один раз сходить на свято, но не кожную ж неделю бегать туди. Бабуля, ты там так добра. Вот лишь сходила хоть раз со мной. Я что, не одухованная, ти что? Я в школе теорию Дарвина проходила. Та хто ви тут теорію Дарвіна приймає як нечто серйозне? І насуперечить другому початку термодинаміки. Я термодинаміку не ведаю, але добре вивчала, що чоловік походить від мавпи. І ведаю, що вас, гэтаму, моя дороженька, так само вучать. Конечно, вучать. А тоді питання, хто би тому вірить? Навукоўцы лепей ведаюць. Навукоўцы, бабуля, могуць памыляцца. А кроме того, тых, хто приймає теорію еволюції, не так уже і шмат. Та її увогуле давно вже не приймають. Ось гляди, у тебе є клубок вовни. Як отримався шалік, його треба зв'язати, там часи, херовать узор подобрати. Ну сам же по собі не може отриматися. Ну, а по теорії еволюції виходить, що все само собою з'явилося. Правда? Глупство, бабуля. Давай не будем с тобой сперечатися, а то я на хор спознюся. А ми до такого свята рихтуємося, бабуля, до свята Божого наречення. Не злуйся, коли ласка. Ти ж мене пускаєш, правда? Іди уже. До зустрічі. Вот же ж, казала батьку. Не треба водить ее на катехезу. И что с дитя зробили, а? А поспробуй же не отпустить ее. Я наша п'яная, и знаки добрые приносить. А почнешь про Бога с ней говорить, так або замовкни, ні слова от нее не добьешься. Альбо починає мене запрошать до костюла. Я на что, и сапраўды думаешь, что некий там Христос родился? У кого она такая наивная? Ну, памятаю, и мы ж збирались святкаваць некие там коляды. Ну, збяруцца все, выпьют, посидят, напьются. Вось тобі і все свято. А я наш. Ой. И придумала ж себе. Шалик сам с собой не свяжется. То шалик, а то человек. Я на что сапраўды думаю, что человек створенный там неким Богом. Ну, кого ж яна такая наивная? Ну вот мяне бы. Вось мяне б ніхто не пераканаў бы ні... Ой. Что это со мной?
не падыходзь. Я прийшов за Йой. Отійди. Не, яна яшчэ жывая. Нічого. Я почекаю. Я довжей чекав. Я стільки часу чекав. Ходив за Йой по п'ятах. Ти отдаси її мені. Бог не дазволіць. Яна не павінна памерці. Яна будзе выратавана. І місце у пеклі. Яна не може бути вирятована. Яна ж атеїстка. Так. Яна не верыць у Бога. Але за яе ўзносіцца малітва. Дзяўчынка моліць. Ёсць яшчэ людзі ў касцёле, якім моляцца аб выратаванні душы. Яны спаздзіліся со своими молитвами. Бабуля амаль готовая. Няправда. Я ўжо лепш. Яна спіць цяпер. Бог спаслаў ёй сон. Я допомогу їй. Кам'яна вже ніколи не проснулася. Пропусти Нават мене. не думай падыходзіць. Я на моя. Яна не стане твоей добычай. Отведи мяне гарно! Доктор? Доктор, что со мной? А вы не доктор? А вы кто? Не бойся. Меня послал Бог. Пойдем со мной. Перед рэпетыцыяй хору мы прачытаем пра тую падзею, якая адбылася амаль 2000 год таму, і пра якую мы будзем спяваць у калядных спевах. Сталася у тыя дні. Выйшаў ад Цэзара Аўгуста загад зрабіць перапіс па ўсёй зямлі. Гэта быў першы перапіс падчас панавання Квірынія ў Сірыі. І пайшлі ўсе запісвацца кожны у свой горад. Пайшоў таксама і Юзаф з Галілеі, з горада Назарета у Юдэю, у горад Давіда, званы Бэтлеем. Бо ён быў з дому і роду Давіда, каб запісацца з Марыяй, заручанай з ім, якая была цяжарнай, а калі яны былі там, надышоў час нарадзіць ёй, і нарадзіла сына свайго першароднага, і спавяла яго, і паклала ў яслі, бо не было ім месца у заездзе. Вы бачыце, Бог прыйшоў у гэты свет, каб выратаваць усю зямлю, а яму нават месца ў заездзе не знайшлося. Ён нарадзіўся ў яслях, ён нарадзіўся ў хлеве і быў пакладзены ў яслях. Мы будзем славіць яго ў калядных спевах, а перш давайце памолімся і папросім благаслаўлення на нашае служэнне. Можа, у кагосьці з вас ёсць малітоўная патрэба, мы памолімся разам, папросім дапамогі ў Бога. Я прошу помолиться о выратаванні моей бабулі, каб Христос даў їй пакаянне. Яна зусім не мае веры ў Бога. Уяўляеце, ёй да гэтага часу здаецца, што людзі паходзяць ад маўпы. Сябры, гэта не смешна. Старэйшае пакаленне было выхавана ў часы атэізму. Ім выкладалі, што Бога няма. І цяпер нам даводзіцца казаць ім пра Бога. Хоць павінна быць наадварот. І яшчэ, мне вельмі хочацца, каб яна прыйшла на каляднае набажэнства і пачула спевы. А то мы сваримся з ёй, што я хаджу на хор. Помолимся. Отче наш, который есть в небе,
святіся ім'я Твоє, прийди владарство Твоє, будь воля Твоя, як у небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного. Гляди, Який великий натовп людей. Кольки їх? Їх тисячі? Ні, мільйони? Чому вони стоять на гэтым велізарним полі? З такими сумними і застилими тварами. Хто вони? Чому вони так само одеті, як і я? яны чакаюць апошняга суда. Апошняга суда? За што? Гэта людзі, якія жылі на зямлі. Яны памерлі, а цяпер чакаюць свайго суда. Суда? І што з імі будзе? Іх чакае суд, Божая справядлівасць. Я. Чаму я раней не ведала і не адчувала свае грахі? Падманула, асуджала. Яны нібыта прыціскаюць мяне да зямлі. Ад чаго гэта робіцца зараз са мною? Ведаеш, калі ў пакой праз закрытыя шторы прабіваецца святло, то ім бачны пылінкі, якія кружацца. Так, А калі святла няма, пылінак не бачна. не бачна. Не відаць, што ў пакоі так шмат пылу. Не відаць. Ось так і з грахом. Яго не відаць, пакуль чалавек знаходзіцца ў цемры, схаваўшыся ад Божага святла. А калі ён трапляе ў святло Божага слова, усе яго грахі адразу становяцца бачнымі. Все грахі. Ты можаш глядзець шырока расчыненымі вачамі на сонца? Не. Не могу. Мне хочется, может быть, заплешить вочы, або адгарнуцца ад яго. Ось такі грэшнік у Божай прысутнасці. Яму хочацца схавацца, уцячы. Ён не вытрымлівае ўсёй святасці Божай. Не вытрымлівае. Дык што з імі будзе? Іх чакае суд. Божая справядлівасць, а некаторых, на жаль, і агонь. Огонь? За што? За нежаданне быць з Богом. А я? Навошта ты прывёў мяне сюды? Навошта ты даў мне гэта адзенне? Што будзе са мною? Бог выратаваў цябе. Табе быў дадзены гэты сон, таму што за цябе узносіцца малітва. Молитва. Гэта моя мушка моліцца за мяне. А я так шмат скардзілася на яе. Чалавечаму розуму не дадзена пранікаць у тое, што будзе пасля смерці. Табе быў дадзены гэты сон. Глядзі і запамінай. Мне страшно. І мяне ў агонь? Так, калі не навернешся. Як я могу навернуцца? Ты павінна прыйсці да збаўцы. Збаўца? Гэта што, Езус Христос? Ён што, і сапраўды быў? Чаму ты кажаш у мінулым часе? Бог заўсёды ёсць.
Прости. Ты повинна покаяться, просить пробачення за всі свої грехи, які учинила на землі. Милосердний Отець тебе обов'язково вислухає і пробачить. Пробач мені. Пробач мені, Боже. Пробач. Итак, мои дороженькі, давайте еще раз. Так, подрихтовались, готовы спевать? Так, сопрано, коли ласка, давайте ближе один до одного, становитесь, ночевать. Так, усе на месте, наш музыкант на месте, будет нам все с Павел помогать. Итак, готовы спевать? Да. Давайте. Склонилась на земле небо, кранула кожного з нас. Приходить Бог з пробаченням, обранає любов. Дитя колышуть анёлы, а янчик підкури снегу. На землі себе свята, я надаю надію. Як царом прийшов, на сілі тільки безвіз. Яку любов завсюди, нас не веде, а веде. Склонилась на земле небо. Ти чув, як ти спів? Які дивні слова. Яка прихожа музика. Здається, що я відала його жені. Шмат часу. Так чого співають на землі. Уяви собі, який був спів аньолов, коли вони з'явилися у колядну ніч пастухам, щоб об'яснити об народженні Христа. Розкажи мені. У той в околиці були на полі пастухи, які вартували вночі свій стадо. І з'явився їм аньол Пана
и хвала Пана освятила их, и великий страх охватил их. И сказал им Амел: Не бойтесь, я обвяшаю вам великую радость, якая будет для всего народа. Бо народился вам сегодня у городе Давида Збавца, яким есть Христос Пан. И вось вам знак. Знойдите немовля, спалитое и покладенное у яслах. Раптом за небом з'явилося великое войско небесное, якое прославляло Бога и ускликало: хвала на вышинях Богу, а на землі спокой людям доброй волі. А я ніколи не вірила в це. Пробач мені, Єзу. Гляди! Моє одіння. Яно стало білим. А чого це? Ти ж попросила пробачення, Бог тебе пробачив, і тому тобі було дадено гэта одіння. Гляди, не запецькай яго. Гэта здаецца немагчыма, але Христос дасць табе сілу. Ён дзеля гэтага і нарадзіўся, каб ачысціць нас ад грахоў. Откажи, а ким ти з'являєшся? Я прыйшоў, каб ахоўваць цябе. Я анёл-ахоўнік Аховать? От кого? ад ворага душ чалавечых. Ён вядзе паляванне на твою душу, але Бог яго перамог. Я ще так шмат чого не розумію. Гляди! Що це за зорка? Гэта зорка взяла Бетлеемскую ноч, калі нарадзіўся Езус Христос. Это Вифлеемская зорка? Колись моя бабуля рассказывала мне про ее. На жаль, нічого не пам'ятаю вже. Ході ласка, розкажи, що було далі. Калі Езус нарадзіўся ў Бэтлееме юдэйскім, у дні караля Ірада, прыбылі ў Єрусалім сходу кажучы: дзе народжаны кароль юдэйскі, бо мы бачылі зорку ягоную на ўсходзе і прыйшлі пакланіцца яму. Пачуўшы гэта, кароль Ірад занепакоіўся, і ўвесь Єрусалім з ім. Ён сабраў усіх першацвятароў і кніжнікаў народу і пытаўся ў іх: дзе мае нарадзіцца Христос? Яны сказалі яму: у Бэтлееме юдэйскім, бо так напісана пророкам. Тады Ірад, патаемна паклікаўшы мудрацоў, выведаў у іх пра час з'яўлення зоркі. Паслаўшы іх у Бэтлеем, сказаў: ідзіце і дакладна разведайце пра дзіця. Калі знойдзеце, паведаміце мне, каб і я пайшоў пакланіцца яму. Яны ж, выслухаўшы караля, пайшлі. А зорка, якую яны бачылі на ўсходзе, ішла перад імі, пакуль, прыйшоўшы, не спынілася над месцам, дзе было дзіця. Убачыўшы, яны вельмі ўзрадаваліся. Калі ўвайшлі ў дом, убачылі дзіця з Марыяй, маці яго. Упаўшы, пакланіліся яму і, адчыніўшы скарбніцы свае, ахвяравалі яму дары: золото, кадила и мир. Темный час, ночью я кинулась.
За что, бабуля? Да что с тобой? Я что тебе так скаржилась. Бабуля, да что с тобой? Коляды ходка, а ты плачешь. У нас зараз репетиция хору была. Мы рыхтуемся до колядного набоженства. А что и белое оденье? Белое оденье? Откуда ты ведаешь про белое оденье? Кто тебе про его сказал? Мне давно было белое оденье, когда я покаялась. Ты покаялся? Да. Я попросила прощения у Бога. Ну гэта просто цуд нейкі. Бо мы молились за цябе сёння увечары перед пачаткам рэпетыцыі хору. Уся моладзь молилася. А я ведаю гэта. Мне Анёл сказал. Да які анёл, бабуля? Что у тебя тут было? Давай, рассказывай мне все по порядку. Я ж тебе усё расскажу. Ведаешь, я ж зараз Божие дитя. И приналежу нашему небесному Отцу. А на коляды я обов'язково пойду на костюм. А еще я ж бачила небесную зорку. Тільки так шмат чого я ще не розумію. Підосі мені відео. Я обов'язково буду її читати. Ну, конечно, бабуля. А ще так шмат питань, на які не ведаю, кому спитати. І знайти отказ. Ну, вядома, святароў у касцёле. Святаров? А яны не выгонять мяне? Я ж так скардзілася на вас. Да что ты, бабуля? Яны будуць вельмі рады. Яны ж молились за цябе. І моладзь за цябе молилася. Пойдзем. Ты обещала мне все рассказать.